Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Адразу ў 4 раёнах Гомельскай вобласці новыя кіраўнікі. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко правёў кадравы дзень. Захоўваючы памяць, у Добружскім раёне перапахавалі астанкі чырвонаармейцаў. Строгія касцюмы і пышныя сукенкі. Маладзёжны баль «Добры вечар» аб'яднаў сэрцы ў самым сэрцы Гомеля. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Адразу ў 4 раёнах Гомельскай вобласці новыя кіраўнікі. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко правёў кадравы дзень. Александр Новікаў назначаны на пасаду старшыні Гомельскага райвыканкама. Да гэтага ён кіраваў прадпрыемствам Гомсельмаш. Пасаду гендырэктара буйнейшага вытворцы камбайнаў зойме Віталь Шэлег. Да гэтага часу ён узначальваў мінскі завод шасцерняў. Старшынёй Жыткавіцкага райвыканкама стаў Уладзімір Антоненка. Раней ён займаў такую ж пасаду ў Нараўлянскім раёне. У сваю чаргу Нараўлянскі райвыканкам узначаліць Дзяніс Ядчанка. Дагэтуль намеснік старшыні Нараўлянскага райвыканкама па пытаннях будаўніцтва і жыллёва-камунальнай гаспадарцы. На пасаду старшыні Лоеўскага райвыканкама узгоднены Мікалай Клімянок. Раней ён працаваў намеснікам старшыні камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні Гомельскага аблвыканкама. Квест-туры, інтэрактывы і музеі ў школе. 12 музейных комплексаў Гомеля чакаюць наведвальнікаў адукацыйных праграм. Турыстаў азнаёмяць з гісторыяй горада, традыцыямі продкаў, а па выніках правераць атрыманыя падчас спецзаданняў веды. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. У музеі гісторыі горада Гомеля наведвальнікам малодшага школьнага ўзросту прапануюць квест-тур аб горадзе Гомеі. Атрымаўшы на рукі карту падказку, госць адправіцца ў падарожжа ў мінулае. Заданні самыя розныя. Суаднесці арнамент на старажытных збанах, раскрыць таямніцы гарадскіх рамёстваў і расшифровать надпись на печати. Квест посвящен древней истории города Гомеля, буквально от первых поселенцев до времени включения в состав Российской империи. В ходе этого квеста ребята внимательно изучают археологическую часть экспозиции. Например, предметы, расположенные в витринах, пытаются узнать, а как же назывались раньше мастера, которые, собственно, эти предметы изготавливали. Абласны музей военной славы на кастрычнік падрыхтаваў адразу 4 адукацыйныя інтэрактывы. Квест, тур, следства вялі, гульня, дарога да перамогі, юны патрыёт і іншыя. Мерапрыемствы праводзяцца па папярэдніх заяўках, запіс ідзе актыўна, а таму жадаючым патрапіць трэба паспяшацца. Мы ребятам предлагаем обзорную экскурсию по нашему музею, знакомить с военной историей нашего города Гомеля, также экскурсию по городу Гомелю, как на транспорте нашего учреждения, так и на их транспорте, по памятным местам нашего города, связанным с Великой Отечественной войной. Затем ребята проходят всевозможные интеллектуальные и интерактивные соревнования, в ходе которых они выясняют, готовы ли они служить нашему городу. Турыстычная жамчужына рэгіёна, палац Румянцевых і Паскевічаў для школьнікаў прапануе прасвячэнне ў юныя гамяльчане праз гістарычныя экскурсіі і лекцыі. Праграма «Музей у школе» праводзіцца ў абодвух формах, у тым ліку з выездам у навучальныя установы. Если же, например, говорить про программу «Город, который нам дорог», то она может проходить в двойном таком формате. Она предполагает проведение городской экскурсии, где ребята начальных классов до 4-5 класса знакомятся с историей нашего города, после чего они проследуют в залы дворца Румянцевых-Паскевича, где проходит самое интересное в этой программе – это посвящение в юные гомельчане. И ребята в такой игровой форме знакомятся с традициями наших предков и с историей нашего города. У Беларусі кастрычнік абвешчаны месяцам адукацыйнага турызму, а гэта лепшая магчымасць сумясціць падарожжа з атрыманнем новых ведаў. Тым не менш, у музеях нагадваюць, што праграмы тут праходзяць у любую пару года і з заканчэннем месячніка не закрыюцца. А таму бліжэйшыя канікулы таксама добрая нагода наведаць знакавыя мясціны і далучыцца да гісторыі роднага краю. Алеся Заяц, Валерый Хапанько, Васіля Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі стартаваў тыдзень бацькоўскай любові. Працягнецца ён па 26 кастрычніка. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны зацвердзілі насычаную праграму, у якую ўвайдуць сотні падзей па ўсёй краіне. Ад афіцыйных форумаў і канцэртаў да сямейных марафонаў у сацсетках і дзён адчыненых дзвярэй у музеях.
Для маладой аўдыторыі запусціць крэатыўны марафон сямейных ролікаў у TikTok пад назвай «Усё пачынаецца з сям'і». Удзельнікам прапанавалі паказаць, як сям'я дапамагае ў кар'еры і асабістым росце. Паралельна будуць працаваць асветніцкія праекты, онлайн-школа для бацькоў, адзіны дзень кансультавання па сямейным заканадаўстве. Таксама ў рамках акцыі ў музей з мамай і татам сем'ям даецца права бясплатнага наведвання пастаянных і часовых экспазіцый музеяў Гомеля. Кинотеатры гэтак же не застаются у баку. Уже третий год подряд в рамках недели родительской любви Клуб Гомель киновидеопрокат проводит акцию «В кино с мамой и папой». Эта акция позволяет всем мамам в День матери и папам в День отца совершенно бесплатно посетить кинотеатры, которые входят в сеть Гомель киновидеопроката. В этом году акция пройдет 4 дня и затронет также и выходные дни 18 и 19 октября. В эти дни как мамы, так и папы смогут посетить кинотеатры бесплатно при условии приобретения билета сыну или дочери на участвующие в акции фильмы. Таксама ў самы цёплы тыдзень пройдуць урачыстыя прыёмы па ўзнагароджанні ордэнам маці. Тэматычныя акцыі з цёплымі назвамі «Няма цябе даражэй», «Бацька, адказная пасада», «Тата можа», спартыўныя святы «Тата, мама, я, спартыўная сям'я» і фотаконкурс «Родныя людзі». Тыдзень бацькоўскай любові 2025 абяцае стаць сапраўдным святам, якое падкрэсліць каштоўнасць сям'і і бацькоўства ў беларускім грамадстве. А разнастайнасць актыўнасцей дазволіць кожнаму знайсці занятак па інтарэсах. У вёсцы Мар'іна перапахавалі астанкі 5 чалавек, якія загінулі ў гады Вялікай айчыннай вайны. Двое з іх мірныя жыхары, якіх выявілі пры раскопках у шабранскім лясніцтве. Іх асобы ўдалося ўстанавіць дзякуючы кнізе «Памяць». Мужчына і падлетак дапамагалі партызанам і загінулі ў верасні 1943 года. При проведении последующих следственных мероприятий были установлены личности этих захороненных лиц. Проведен комплекс экспертных исследований по установлению времени их захоронения, возраста на момент захоронения и в последующем переданы соответствующие костные останки для захоронения в местный территориальный исполнительный орган. Акрамя іх у брацкай магіле у Мар'іна будуць спачываць і 3 чырвонаармейцы, астанкі якіх былі знойдзены падчас пошукавых работ. Асноўныя баі за вызваленне района праходзілі менавіта ў гэтай мясцовасці. Основной бой был 5 октября. Основное наступление было. А уже после 5-го уже практически немцы незаметно они отступали за Сож туда. И там уже строили, было подготовлено заранее линия обороны серьезная, и продолжали бои там. Усяго на фронтах Вялікай айчыннай вайны загінулі і прапалі без вестак больш за 8 тысяч ураджэнцаў Добружскага района. Рукамі гітлераўцаў тут знішчаны 98 населеных пунктаў. Праца па увекавечванні іх памяці працягваецца. Строгія касцюмы і пышныя сукенкі. Трэці рэспубліканскі дабрачынны маладзёжны баль «Добры вечар» прайшоў у Гомелі. Грамадскае аб'яднанне «Беларускі саюз жанчын» у чарговы раз сабрала моладзь з усёй краіны на традыцыйнае дабрачыннае мерапрыемства. Фае кінатэатра ператварылася ў элегантную залу, напоўненую прыгожай музыкай, грацыяй танцаў і самымі шчырымі эмоцыямі. Праграма не абмежавалася толькі выступленнямі. Арганізатары змаглі наладзіць онлайн-сувязь з Мінскам і іншымі рэгіёнамі Беларусі. Гэтае рашэнне дазволіла аб'яднаць у адным парыве людзей з самых розных куткоў краіны. Ведь мы должны поддерживать традиционные ценности. И вот эта доброта, благотворительность, милосердие. Это все у нас присутствует, у нас и у наших предков всегда. И вот мы привлекаем молодежь, и я уверена, что однажды, поучаствовав в благотворительном бале, они обязательно донесут вот эту информацию, вот эту энергетику, которая здесь присутствует, о той благотворительной цели, ради которой мы собрались. Ну и, конечно же, наша задача, еще одна из задач, это отвлечь нашу молодежь от своих гаджетов. Галоўнай мэтай балю было не проста падарыць усім прысутным яркае свята. За прыгожымі ўборамі і музыкай хавалася куды важнейшая місія. Дапамога тым, хто асабліва мае патрэбу ў падтрымцы і ўвазе.
У рамках акцыі «Василькі добра» актывісткі БСЖ вырабілі унікальныя брошкі, якія сталі лотамі вечара. Усе сродкі, сабраныя падчас мерапрыемства, былі накіраваны на падтрымку маладых людзей з інваліднасцю. Нам все очень понравилось, бал был масштабным, очень много ярких и запоминающихся эмоций. Это большой почет здесь участвовать и оказаться в такой хорошей компании. Баль прайшоў ва ўсіх рэгіёнах Беларусі, аб'яднаўшы тысячы маладых людзей пад эгідай добра і стварэння. Моладзь сабралася, каб пагутарыць, патанцаваць і завесці новыя знаёмствы. У Гомелі стартаваў абласны адбор тэлевізійнага праекта «Я ведаю». На працягу 3 дзён абласны палац творчасці дзяцей і моладзі будзе прымаць школьнікаў, якія пазмагаюцца за права прадставіць рэгіён у фінале тэлепраекта. У першы дзень адбору перад журы паўсталі самыя юныя ўдзельнікі – вучні 5, 6, 7 класаў. На працягу некалькі дзён больш за 100 школьнікаў старэйшых класаў будуць дэманстраваць свае веды ў інтэлектуальнай віктарыне, каб прадстаўляць вобласць на фінальным этапе ў Минску. Среди 5 и 6 классов мы отберем 10 человек, которые поедут непосредственно в финал этого проекта. Для 7, 8, 9, 10 и 11 классов определена квота по 7 человек от каждой области. Съемки финала проекта стартуют уже в конце ноября в городе Минске. Сегодня мы сыграем 3 тура. В каждом туре по 15 вопросов. На каждый вопрос дается по 15 или 20 секунд, в зависимости от сложности вопроса. Здесь не обязательно нужно быть самым умным, важно быть самым сообразительным. Сумесны праект Белтэлерадыёкампаніі і Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь закліканы знайсці не толькі самых разумных, але і смелых, ініцыятыўных і знаходлівых школьнікаў. Удзельнікам праекта трэба будзе здзіўляць сваімі ведамі не толькі аднагодкаў, але і дарослых, якія, дарэчы, знаходзяць адказы далёка не на ўсе пытанні. Адборачны этап на гомельскай зямлі працягнецца да 15 кастрычніка. Гэты год парадаваў жыхароў Гомельскай вобласці багатым грыбным ураджаем. Аднак разам з радасцю ад лясных дароў прыйшла і трывожная статыстыка. Зафіксавана ўжо 10 выпадкаў атручвання грыбамі. Якія правілы неабходна выконваць падчас ціхага палявання, каб пазбегнуць небяспечных наступстваў для здароўя і зрабіць збор грыбоў не толькі прыемным, але і бяспечным заняткам, даведаліся нашы карэспандэнты. Грыбны сезон на Гомельшчыне ў разгары. Лясы вабяць багатым ураджаем. Для многіх збор грыбоў не проста спосаб папоўніць запасы на зіму, але і любімае хобі, сапраўды адпачынак на прыродзе. Пенсіянерка Валянціна Ануфрыева прызнаецца ў вялікай любові да лесу. Вот я захотела, все, бросила всю работу. Если особенно грибы пошли, я бросаю всю работу. Я работаю завтра, сделаю послезавтра. А гриб сегодня есть, завтра нету. И я бегу в лес. С подругой ходим, дочкой ходим, сын мне очень любит лес, и муж любит, все мы любим. Мы собираемся, семьей едем на машине. Аднак ціхае паляванне таіць у сябе небяспеку. У кошык да ядомых грыбоў могуць патрапіць і ядавітыя. Важна быць уважлівым і ведаць, якія грыбы можна браць, а якія лепш пакінуць у лесе. Самым важным пры зборы грыбоў з'яўляецца падрыхтоўчы этап. Есть замечательный документ, санитарные и эпидемиологические требования для организаций, осуществляющих заготовку грибов. Так? Он содержит в себя несколько хороших приложений. Это приложение с списком видов съедобных грибов, которые у нас в Беларуси есть и разрешены к заготовке, закупке и переработке. И приложения, содержащие несъедобные и ядовитые виды грибов. Некоторые виды, которые народная молва считает съедобными, тоже входят в этот список. Каб збор грыбоў прыносіў толькі задавальненне і не нашкодзіў здароўю, выконвайце простыя правілы. Бярыце толькі вядомыя вам грыбы, не збірайце грыбы ўздоўж дарог і на забруджаных тэрыторыях. Спецыялісты папярэджваюць, перад ужываннем грыбоў у ежу абавязкова патрабуецца папярэдняя апрацоўка. Январь-сентябрь 2025 года по Гомельской области зарегистрировано 10 случаев отравления грибами. Общее число пострадавших 13 человек. Из них 2 детей в возрасте 5-7 лет. Грыбная пара ў самым разгары. Выкарыстоўвайце магчымасць атрымаць асалоду ад прыгажосці восеньскага лесу і сабраць смачны ураджай. Але памятайце пра бяспеку, уважлівасць і асцярожнасць, залог удалага і здаровага ціхага палявання. Вікторыя Шахварстава, Ганна Смірнова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».
Тут можна не спешвацца. У Гомелі з'явіліся спецыяльныя таблічкі для веласіпедыстаў і карыстальнікаў сродкамі персанальнай мабільнасці. Таблічкі паказваюць месцы, дзе можна перасякаць праезжую частку без спешвання. Яны установлены на 27 рэгуляваных пешаходных пераходах. На вуліцы Савецкай з вуліцы Яфрэмова, АЗС, Яроміна, ААТ «Школа», на вуліцы Хатаевіча з пешаходным пераходам на вуліцы Песіна, на Кірова з пешаходнымі на Новопалескай, універсітэтам імя Францыска Скарыны, на вуліцы Федюнінскага з Салеў Гомель, пешаходнымі з ДАІ ААТ «Ратон». На пераходзе з праспекта Рэчыцкі на вуліцу Волгоградская з паркам Фестывальны, курганам Славы, ГД Рэчыцкі, 51 мікрараён, Еўраоптам і пешаходны з 50-го мікрараёна. Таксама таблічкі на вуліцы Міжгародняя, паблізу дома 57, на вуліцы Косарава з будмаркетам Ома, на вуліцы Белага з вуліцай Тэхнічная, на вуліцы Ільіча з Крыштальным, вуліца 8 Інагородняя з каледжам, на пешаходных праспект Касманаўтаў з вуліцай Богданова, вуліца Яфрэмова, на вуліцы Барыкіна з Куйбышаўскім, крамай Маяк і на вуліцы Жукова паблізу дома 46. В настоящее время на территории города Гомеля оборудовано 27 регулируемых пешеходных переходов с соответствующими табличками. Данная работа будет продолжаться и в дальнейшем. Количество таких пешеходных переходов будет увеличиваться. На соответствующих пешеходных переходах можно будет не спешиваться велосипедистам и лицам, передвигающихся на средствах персональной мобильности. Важный нюанс: при выключенном светлофоре велосипедистам усё ж таки необходимо спешваться. На Гомельшчыне з 14 па 16 кастрычніка будзе праводзіцца комплексная праверка аўтаматызаванай сістэмы цэнтралізаванага апавяшчэння грамадзянскай абароны з уключэннем электрасірэн. Спецыялісты просяць жыхароў рэгіёна захоўваць спакой. Ратавальнікі нагадалі, што пры падачы сігналу «Увага ўсім» шляхам уключэння электрамеханічных сірэн, спецыялізаваных тэхнічных сродкаў абвесткі, а таксама іншых сігнальных сродкаў, неабходна ўключыць радыёпрыёмнік і праслухаць экстраннае паведамленне аб існуючым становішчы і парадку дзеяння насельніцтва. Цалкам праслухаўшы і зразумеўшы інфармацыю, неабходна выканаць усе рэкамендацыі. На кантроле своечасовасць выплаты заработнай платы. Камітэт дзяржаўнага кантролю Гомельскай вобласці 15 кастрычніка правядзе гарачую тэлефонную лінію з насельніцтвам вобласці. У час яе правядзення грамадзяне з 11 до 13:00 па тэлефоне 8 02 32 23 83 87 могуць паведаміць аб парушэннях наймальнікамі тэрмінаў выплаты заработнай платы і іншых выплат, якія належаць работніку. Інфармацыя, якая поступила на гарачую тэлефонную лінію, будзе вывучана спецыялістамі пры неабходнасці. Камітэтам дзяржкантролю будуць прыняты адпаведныя меры рэагавання. І напрыканцы выпуска пра надвор'е. Пахмурныя, непагодлівыя, дажджлівыя, прахалодныя восеньскія дні прагназуюцца на бліжэйшы тыдзень. Сярэдняя тэмпература чакаецца на 1-3 градусы ніжэй, чым патрабуе клімат. У небе над Гомельшчынай будуць кружыць атмасферныя франты. Яны прынясуць на большую частку тэрыторыі ападкі, дождж, магчымы мокры снег. Уначы і раніцай месцамі слабы галалёд. Вецер паўночна-заходні ўмераны, часам парывісты. Вільготнасць паветра да 90%. Тэмпература паветра ноччу ў бліжэйшыя суткі складае ад +4 да +6. У аўторак прагназуецца ад +5 да +7. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Следователи устанавливают обстоятельства смертельного ДТП в Светлогорском районе. Авария произошла 10 октября около 19:00 на 72-м километре автодороги Р-31. 10 октября около 19:00 на 72-м километре автодороги Р-31 в Светлогорском районе произошло дорожно-транспортное происшествие. Водитель маршрутного транспортного средства 79-го года рождения совершил попутное столкновение с трактором, который двигался в составе с полуприцепом, после чего не справился с управлением и выехал на полосу встречного движения, где произошло столкновение с автомобилем Volkswagen. По уточненной информации, в ДТП погибло 6 пассажиров, 2 водителя и 6 пассажиров получили телесные повреждения.
В рамках расследования уголовного дела будет назначена внеплановая проверка транспортной компании по вопросам организации перевозок. В данный момент ведется поиск очевидцев ДТП. Сообщить информацию можно по телефону, который вы видите на экране. Не обошлось без ДТП и в Гомеле. 18-летний нетрезвый водитель Volkswagen, имеющий стаж вождения 3 месяца, двигался по улице Советской. Не справился с управлением, выехал за пределы проезжей части и врезался в опору линии электропередач. В результате происшествия 17-летний пассажир автомобиля с травмами госпитализирован. Еще одно ДТП произошло в Жлобине. Водитель автобуса, двигаясь по улице Первомайской, после осуществления посадки-высадки пассажиров не убедился в безопасности и начал движение, из-за чего пенсионерка при выходе из транспорта потеряла равновесие и упала на проезжую часть. В результате происшествия женщину с травмами госпитализировали. В Жлобинском районе бесправный водитель пытался скрыться от ГАИ и не реагировал на сигнал об остановке. Правоохранителям все же удалось задержать нарушителя. На парня составлено 15 административных материалов. Итог поездки – 8 суток ареста, 5 лет лишения права управлять транспортными средствами и штраф в размере 1600 рублей. В Гомеле при приготовлении пищи пострадала женщина. Инцидент произошел в квартире по улице Мазурова. Пенсионерка зажигала газовую плиту. Произошла вспышка газовоздушной смеси, в результате чего на женщине загорелась одежда. С ожогами пострадавшая госпитализирована. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. При возникновении чрезвычайной ситуации незамедлительно звоните спасателям по телефонам 101 или 112. В Гомеле случился пожар. По улице Жукова произошло возгорание в квартире жилого дома. В результате повреждено имущество в ванной комнате. Вероятная причина возгорания – неосторожное обращение с огнем при курении. Накануне Гомельскую область накрыла непогода. В результате сильного ветра было снесено 3 дерева. В Гомеле, в Светлогорском и Жлобинском районах. Также в областном центре с кровли одноэтажного здания упала антенно-мачтовая вышка сотового оператора. К счастью, случаев травмирования людей не зафиксировано. Последствия непогоды устранены. В Мозырском районе 2 женщины заблудились в лесном массиве. Пенсионерки отправились за грибами вблизи деревни Березовка и не вернулись. Работникам МЧС совместно с представителями одного из поисково-спасательных отрядов удалось обнаружить пропавших. Женщины не пострадали, в медицинской помощи не нуждались. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Хоккейный клуб «Гомель» в первом матче мини-серии в Солигорске уступил «Шахтеру» со счетом 3-7. С самого начала игра у гомельчан не задалась. Сравнять счет с горняками рысям удалось только в первой половине третьего периода – 3-3. Но, как оказалось, этого было мало. За матч рыси пропустили 7 шайб. В турнирной таблице экстралиги «Гомель» занимает 4-ю строчку с 71 очком. «Шахтер» же открывает турнирную таблицу – 1-е место и 83 очка. В 5-м туре чемпионата Республики Беларусь по хоккею на траве среди мужских команд хоккейный клуб «Гомель» 11 и 12 октября сыграл в гостях у команды Гродно Облспорт и одержал 2 победы подряд – 15-0 и 10-0. Мужская команда баскетбольного клуба «Гомельские рыси» на домашней арене уступила РЦОПС Дюшор со счетом 56-85. Лучшими в нашей команде стали Денис Бакшаев, Даниил Канишев и Бандана Жоэль Дарклин. Следующую игру гомельчане проведут на выезде против баскетбольного клуба «Рубон». В Могилеве завершились матчи первого тура чемпионата Республики Беларусь по волейболу среди мужских команд первой лиги. В своем дебютном матче волейбольный клуб «Энергия-2» с небольшим отрывом уступила команде «Дюш-Шахтер» со счетом 3-2. Также команда Гомельской области одержала уверенную победу над хозяевами площадки «Коммунальник Могилев-2» со счетом 0-3. Футбольная сборная Беларуси Ю-21 переиграла сверстников из сборной России 2-0. В составе команды играли и гомельчане. Нападающий Тимофей Симоненко вышел в стартовом составе. Полузащитник зелено-белых Вадим Мартинкевич начал матч на скамейке запасных и появился на поле на 46-й минуте игры. Защитник Гомеля Георгий Кукушкин вышел на поле на 71-й минуте матча, дебютировав за молодежную сборную Беларуси. Следующий поединок подопечные Виталия Павлова проведут с командой России на Минском стадионе «Трактор».
Белорусские спортсмены завоевали 4 медали международного турнира по дзюдо «Актау Asian Open» в Казахстане. Во второй и заключительный день турнира отличились представители нашей мужской команды. Александр Сидорик одержал победу в весе до 90 килограммов, а Андрей Шимбалев в этой же категории выиграл бронзовую медаль. Кроме того, Егор Кухаренко занял 5-е место в весе свыше 100 килограммов, а Никита Зайцев стал 7-м в категории до 81 килограмма. Накануне серебро соревнований в Казахстане завоевала наша Анна Буракова, а Яна Макрецкая взяла бронзу. Всего участие в международном турнире по дзюдо «Актау Asian Open» приняли 250 спортсменов из 10 стран, в том числе и 15 белорусов.